Сёння мы размаўляем з Александрай Ігнатовіч, ініцыятаркай валанцёрскага праекту «Дзіцячыя сны». Прывітанне, Александра. Прывітанне, Ольга. У чым галоўная мэта праекту, які ты ініцыявала? Ад самага пачатку наша асноўная ідэя было з аднаго боку зацікавіць і задзейнічаць дзяцей, які маюць пэўны спецыяльныя патрэбы для адукацыі, для развіцця, а з іншага боку задзейнічаць і зацікавіць сацыяльнай актыўнасці маладых мастакоў, які працуюць у Менску альбо ў іншых гарадах Беларусі. А ці хутка гэтыя мастакі і актыўныя людзі адазваліся на гэты праект? Ну, гэта ўсё даволі па-рознаму, таму што гэта не каманда складаецца з тых людзей, якіх я і мае сяброўкі, якія таксама ініцыявалі праект, ведаюць асабіста, і таму, у прынцыпе, першасная група сабралася даволі хутка. Ужо потым было крыху больш марудна шукаць тых мастакоў, якія будуць працягваць працу, але на самай справе літаральна за тыдзень-два і мы сабралі ўжо ўсю каманду. Што вы ўжо рэалізавалі? Проект реализуется с 2008 года, то бок уже достаточно протяглый период часу, и за гэты час мы как раз провели шэраг занятков, то бок это были занятки тягом года каждую неделю, когда мы приезжали до детей, мы малявали с ними, записывали их сны на аудио и просто сябравали с ними. И за гэты час у нас уже было несколько великих мероприятий, это и святкование Нового года, и святкование гукания весны, якое мы ладили в минулом годе, то бок шмат розных актыўнасцей на самай справе. Ці ведаеш ты, якую падтрымку дзяржава ці, мабыць, нейкія міжнародныя арганізацыі могуць аказваць дзецям у нашай краіне? Я, канешне, так не буду казаць ўжо дакладна, што я вялікі эксперт у дадзеным пытанні, але з майго ўласнага досведу, з размоў з іншымі людзьмі, які працуюць у дадзеным полі, я ведаю, што тая падтрымка, якая ідзе ад дзяржавы, яе недастаткова, безумоўна. Яна сканцэнтравана якраз на падтрымліваючым лячэнні, напрыклад, альбо карэкцыйным развіцці. То бок атрымліваецца, што ад самага пачатку тая дапамога, якая ідзе ад дзяржавы, яна ідзе менавіта як дапамога для таго, каб гэтыя дзеці, у прынцыпе, не памёрлі. Ну так ўжо, калі вельмі груба казаць. Европейские фонды, заходние фонды, они имеют великие обмежевания у працы в оголе в Беларуси. Неважно, это дети, альбо некая иншая сфера деятельности. Те фонды, которые есть, они альбо концентрируются и працуют с проблемой Чернобыльской, с ликвидацией наступства Чернобыля, альбо с дитячими домами. А коли это дети, которые не принадлежат до некой институции, как у выпадку с нашими детьми, то отримается, что они в оголе позбавлены, в принципе, любых границ допомоги. І таму тут якраз гэта такая лакуна, пустэйшая, якую павінны запаўняць у прынцыпе тыя людзі, якія таксама не приналежаць ні да якай інстытуцыі і тым больш не приналежаць да дзяржавы. Таму што па сутнасці, канешне, дзяржава павінна быць актыўна ў дадзеным выпадку, але без актыўнасці грамадзянаў, без актыўнасці звычайных маладых людзей, не маладых, неважна, проста людзей, нічога не атрымаецца. А як моладзь у Беларусі можа дапамагчы ў гэтай сітуацыі? Пачаць можна з самага простага. Знайсці недзе побач з сабой, даведацца, дзе ёсць дзеці альбо людзі, якія, напрыклад, абмежаваны ў пэўных перасоўванні па горадзе элементарна, альбо маюць нейкія іншыя спецыяльныя патрэбы, і проста завітаць. Таму што тое, што стала зразумела для нас цягам нашага праекта, што дзеці не патрабуюць шкадавання, яны не патрабуюць менавіта дапамогі як такой. Больш за ўсё, у чым яны адчуваюць недахоп, гэта элементарная чалавечая камунікацыя. Ім проста важна, калі да іх будуць прыходзіць у госці, размаўляць з імі, глядзець разам з імі фільмы, абмяркоўваць іх, слухаць музыку, гуляцца ў кампутары, гэтак далі, гэтак далі. І таму, калі падумаць пра гэта ў такім рэчышчы, атрымліваецца, што абсалютна кожны з нас, тым больш малады чалавек, ему не трэба нават траціць шмат часу на гэта. Дастаткова проста прыйсці да свайго суседа і запытацца, а што яму можа быць цікава. І гэта, дарэчы, я думаю, для беларускай моладзі ўвогуле вельмі вялікая, нават калі казаць больш шырока, не толькі пра валанцёрства, а ўвогуле пра сацыяльныя нейкія штукі. Вельмі важна запытвацца, паглядзець навокал і ўбачыць, а хто тыя людзі, якія побач са мной. І я думаю, што калі кожны хаця б раз у дзень будзе так рабіць, то будзе вельмі шмат карысных вынікаў ад такой спробы паглядзець навокал сябе. Над чым працуеш зараз? Зараз на самай справе я якраз стараюсь працаваць над тым, каб пашырыць гэты праект, каб захапіць не толькі Менск, але яшчэ і ўтварыць аналагічныя магчымы праекты ініцыятывы ў рэгіянальных гарадах, то бок пашырыць гэты сам праект. І плюс, я думаю, што вельмі важна ўтварыць нейкую такую нетворк сеціва
людей, які зацікаўлены ў такога тыпу актыўнасцях, якія жывуць у Беларусі, якія маюць ідэі, але яны не ведаюць на самай справе, умоўна кажучы, куды ісці. І калі будзе вось такі платформы, я не ведаю, там Facebook нават група, ужо пачынаючы з гэтага можна будзе неяк вырушыць гэтае пытанне. Дзякую, Александр, за твае адказы. Калі ласка. Жадаю табе сіл і натхнення ў наступных праектах. Дзякую вялікі, Ольга.